Кобрын прыняў першы міжнародны фестываль-конкурс інклюзіўнай творчасці дзяцей і моладзі. Пад крыламі «Арыёна» выступалі юныя таленты з абмежаванымі магчымасцямі і іх здаровыя аднагодкі. Падрабязнасці ў матэрыяле Крысціны Масюк. Інклюзіўны рух – новы напрамак для Беларусі. Слова «інклюзіўнасць» азначае ўцягванне ўсіх ва ўсе сферы жыцця. Вось і фестываль пад крыламі «Арыёна» даў магчымасць таленавітым дзецям паказаць сябе і раскрыць свае таленты. Пры гэтым роўныя шансы былі ва ўсіх – у дзяцей з асаблівасцямі і ў іх здаровых аднагодкаў. Спеліся не адразу, але спрацавалі прафесійна, азначае удзельнік фестывалю Руслан Кім. Вначале, естественно, было непривычно, новый жанр для меня. И я думаю, что со временем работать в дуэте стало удобно и комфортно. Ребята друг друга чувствуют, чувствуешь партнера, ребят тоже. И работаешь очень профессионально. Амаль палова удзельнікаў з асаблівасцямі развіцця. Але гэта не перашкаджала ім выступаць на высокім узроўні і апынуцца ў ліку фіналістаў. Усяго ў фестывалі ўзялі ўдзел каля 80 дзяцей з 8 краін – Польшчы, Эстоніі, Літвы, Беларусі, Украіны, Чэхіі, Казахстана і Расіі. Я bardzo lubię ten festiwal, ponieważ Мне вельмі спадабаўся гэты фестываль. Арганізатары далі нам шмат магчымасцяў. Гэта вельмі цікава. І я радая, што маю гонар выступаць. Тут у мяне з'явіліся магчымасць пазнаёміцца з рознымі людзьмі і іх культурай. І гэта сапраўды цудоўна. Ва ўсім свеце інваліднасць даўным-даўно не з'яўляецца перашкодай для праявы талентаў, здольнасцяў і ўменняў. Беларусь таксама смела ідзе да ўсведамлення гэтага. Таму прыемна, што першы міжнародны фестываль прайшоў на тэрыторыі менавіта нашай краіны. Возможно, Кобрин станет началом большой, большой сцены для кого-то из наших участников, потому что возраст разный, и это международный фестиваль, конкурс. Здесь люди знакомятся, здесь ребята узнают о странах друзей, других странах, знакомятся с их культурой, национальностью. Разумеется, для них открываются новые двери, новое звездное небо. Фестываль «Пад крыламі Арыёна» – гэта конкурс людзей з бязмежнымі магчымасцямі, якія спяваюць, танцуюць, пішуць вершы і проста займаюцца творчасцю. Важна, што рэспубліканскі конкурс мінулага года, які тады не меў аналагаў, знайшоў падтрымку не толькі ў нашай краіне, але і за мяжой. Такі фэст – гэта своеасаблівы крок да стварэння безбар'ернага грамадства і ўмацавання міжнародных сувязяў. Мы будем очень рады, если наши награды вот по миру разойдутся. И узнают все, что такое есть инклюзивное творчество, и что оно поддерживается, и белорусы поддерживают, и белорусам это нравится. Вот я смотрю, как зал смотрит, и плачет, и смеется. Ну, по-разному бывает. И самое главное, если слезы, то это не слезы горечи, это слезы вот умиления, восторга. Но знаете, когда вот кому горло подходит, ну так классно, так красиво, вот это, вот эти слезы. Крысціна Масюк, Аляксандр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.